Свой сёлетні апошні 29-й матч у чэмпіянаце краіны маладзечанскія футбалісты вырашылі правесці так, каб усім балельшчыкам запомнілася. Задумка ўдалася спаўна. Бясплатныя аквагрэм, клубныя каляндарыкі, сцяжкі, аўтограф-сесія і селфі з чэмпіёнам свету па кікбоксінгу Алексеем Кодзіным і чэмпіёнам еўрапейскіх гульняў па боксу Дмітрыем Асанавым. А яшчэ выступленне духавога аркестра і салдацкая каша. Балельшчыкі ў даўгу не засталіся. 8гадовы Петя Мароз, своеасаблівы талісман каманды, спецыяльна да гэтай падзеі колькі часу правёў у творчай майстэрні. Я рисовал одного из футболистов ФК «Молодечно». Его зовут Владислав Кнатько-Штерк. И он нападающий, он хорошо очень играет и забил очень много голов в этом чемпионате. Перад пачаткам матча са стапцоўскай камандай «Нёман Агра» узнагародзілі лепшых ігракоў гаспадароў поля. Суддзі, трэнеры і балельшчыкі адзначылі Ігора Ансыпава, Уладзіслава Кнацько-Штэрка, Паўла Галубовіча і Мікіту Дудо. Хаця заключны матч маладзечанскія ігракі праводзілі з аўтсайдерам другой лігі, але, тым не менш, на гульню настройваліся рашуча. Ды і 12-й сектар перыядычна дапамагаў. Гульня на стадыёне завяршылася ў сухую, прычым з хакейным лікам 8-0. За першыя 7 мінут варатару сапернікаў прыйшлося тройчы даставаць мяч з сеткі варот. У маладзечанцаў вызначыўся Уладзіслаў Кнацько-Штэрк, на рахунку якога 5 забітых галоў. Пасля перапынку таксама нічога не змянілася. Маладзечанцы дружна атакавалі поле сапернікаў. Каманда «Нёман Агра» нічога супрацьпаставіць гаспадарам не магла. Были все заряжены только на победу. Потому что хотелось сегодня сделать для города и для болельщиков, которые пришли в праздник. Я надеюсь, у нас получилась сегодня хорошая игра. Счет это, мне кажется, показывает. Апошні тур чэмпіяната Беларусі сярод каманд другой лігі адбудзецца ў гэту суботу 16 лістапада. Але маладзечанцы сваё выступленне закончылі. Камандзе ўручылі бронзавыя медалі па выніках сезона 2019 і цяпер іх чакае выхад у першую лігу на радасць усім болельшчыкам, спонсорам, тренерам и специалистам команды. Позвольте мне от имени Федерации футбола, лично председателя Федерации, поздравить вас с выходом, наконец-то, в первую лигу. Між іншым, на 4-м радку турнірнай табліцы услед за маладзечанскім клубам размясціўся і чэсцінскі «Андердог». На гэтай пазіцыі яшчэ адна каманда нашых землякоў у другой лізе заканчвае свой сезон. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.